У 12 стагоддзі смаленскае княства дасягае свайго росквіту не толькі знешнапалітычнага, але і культурнага. Яно з'яўляецца адным з галоўных культурных цэнтраў на ўсходнеславянскіх землях. І значную вядомасць у гэты час набываюць асобы Кліма Смаляціча і Аврама Смаленскага. Выдатны пісьменнік, філосаф і царкоўны дзеяч, Клім Смалячыч нарадзіўся ў Смаленску на пачатку 12 стагоддзя. Ёсць звесткі, што адукацыю Клім атрымаў у Канстантынополі. Як сцвярджае іпацеўскі летапіс, быў кніжнік і філосаф, якіх у рускай зямлі не бывала. Разнабаковая адукаванасць, рэдкая эрудыцыя і выдатны літаратурны талент зрабілі яго значнай фігурай у духоўным жыцці ўсіх усходнеславянскіх земляў. Эрудыцыі і культуры Клімента Смаляціча быў, напэўна, сапраўды надзвычайны. Летапісец так і адзначаў, такога кніжніка і філосафа яшчэ не было на Русі. І ў гэтай сувязі вельмі ўражвае пасланне Смаляціча да смаленскага прасвітара Фамы, у якім Смаляціч шмат разоў выкарыстоўвае, тлумачачы святое пісанне, ў першую чаргу стары запавет, значыць, выкарыстоўвае творы класічнай літаратуры. Праўда, гэта яшчэ не даказвае, што Смаляціч сам чытаў у арыгінале Гамера, Платона ці Арыстоцеля, на якіх часта спасылаецца. Але, тым не менш, гэта сведчыць пра яго незвычайную эрудыцыю. Хутчэй за ўсё, Клімент Смаляціч чытаў іх у візантыйскіх перакладах. Спачатку Клім Смалячыч быў простым манахам Зарубскага манастыра, што пад Кіевам. У 1148 годзе пры падтрымцы князя Ізяслава заняў кафедру мітрапаліта. Клімент падтрымліваў ідэі моцнай кіеўскай мітраполіі, незалежнай ад канстантынопольскага патрыярха. Але пасля смерці князя Ізяслава становішча ускладнілася. Праціўнікі царкоўнай самастойнасці адмовіліся прызнаць Кліма Смаляціча мітрапалітам без волі на тое канстантынопольскага патрыярха. «Мы не станем табе кланяцца, не будем служыць з табой, таму што ты не ўзяў благаславення ў святой Сафіі і ад патрыярха», заявіла частка епіскапаў. Каб прадахуліць унутрацаркоўны раскол, новы кіеўскі князь Юрый Даўгаўрукі саслаў мітрапаліта Клімента ва Владзімір Валынскі, а мітрапаліцкую кафедру аддаў назначэнцу патрыярха Канстанціну. Клім быў адным з самых адукаваных людзей свайго часу. Ён выдатна ведаў антычную культуру і літаратуру. Але са спадчыны Кліма да нашага часу дайшоў фактычна толькі адзін твор – «Пасланне прасвітару Хаме», які вызначаецца жывым эмацыйным выкладам думак, насычаны прыпавесцямі, адпаведнымі каментарыямі Бібліі. Але даследчыкі прыпісваюць Кліму таксама ананімнае павучэнне пра любоў ды некалькі іншых твораў. Таленавіты пісьменнік і педагог, Клім стаў заснавальнікам цэлай літаратурнай школы. Сярод яго вучняў і выдатны красамоўца і мастак-іканапісец Аўрам Смаленскі. Асветнік, рэлігійны грамадскі дзеяч, мастак, аўтар шматлікіх духоўных слоў і павучэнняў. Аўрам Смаленскі нарадзіўся ў 1172 годзе ў заможнай сям'і. Пасля смерці бацькоў Аўрам раздаў усю маёмасць манастырам, цэрквам і бедным, а сам пайшоў у манастыр, размешчаны ў ваколіцах Смаленска. Тут ён старанна вывучае класічныя багаслоўскія творы, займаецца зборам і перапісваннем кніг. Шмат зрабіў Аўрам для росквіту славянскай вучэльні, закладзенай князем Расціславам. Адукаванасць Аўрама Смаленскага стала шырока вядома. Да яго ў манастыр усё часцей сталі прыходзіць людзі за парадаю, шукаючы духоўнай уцехі і душэўнага спакою. Бог даў яму ласку і самому разумець святое пісанне і іншых павучаць, сведчыць жыццяпіс. Але папулярнасць Аўрама выклікае зайздрасць у іншых святароў.
Абвінавачаны ў ерасі і распаўсюджванні забароненых кніг, ён нават паўстае перад судом. Аўраму ўдаецца апраўдацца, але яму забараняецца быць святаром. Аднак простыя людзі па-ранейшаму ішлі да яго, каб паслухаць парады і настаўленні. Любоў да Аўрама Смаленскага ў народзе была настолькі вялікай, што царкоўныя ўлады вымушаны былі адмяніць сваю забарону на прапаведніцтва і прызначылі яго ігуменам новага манастыра. З-за незвычайнай працаздольнасці і самаахвярнасці сучаснікі называлі яго Аўрамам працавітым. Яго шанавалі як нястомнага прапаведніка рэлігійнага пакаяння і непазбежнасці страшнага суда. Пасля смерці ў пачатку 13 стагоддзя Аўрам Смаленскі быў прылічаны да ліку святых праваслаўнай цэрквы. Незалежная беларуская гістарыяграфія ўсё шырэй уключае ў кантэкст беларускай гісторыі смаленскую зямлю. Для гэтага ёсць падставы. Па-першае, падставы гістарычныя. Там, на гэту смаленскую зямлю, асабліва на заходнюю частку, доўга распаўсюджваўся этнічны арэал беларускай мовы. Это азначалі нават расійскія этнолагі ў 19 стагоддзі. Па-другое, расейцы адабралі ў нас смаленшчыну толькі ў 16 стагоддзі. На нейкі час, потым уже ў 17 стагоддзі уже назаўсёды, можна сказаць, адабралі. Справа тым, што з 13 стагоддзя паходзяць першыя вядомыя беларусізмы, выразныя праявы, характэрныя праявы беларускай мовы ў дакументах, у тым ліку ў дамове Смаленска з Рыгай. Якраз у дакументах, якія паходзяць са Смаленску. Таму ўключэнне у беларускі культурны кантэкст двух выбітных постацяў смаленскай гісторыі Кліма Смаляціча і Аўрамія Смаленскага цалкам лагічна. І мне здаецца, трэба шырэй на Беларусі прапагандаваць гэтыя асобы, практычна невядомыя шырокаму беларускаму чытачу і гледачу. Клім Смаляціч і Аўрам Смаленскі яркія асобы грамадскага і культурнага жыцця смаленскай зямлі 12 і 13 стагоддзяў. Іх уклад у развіццё духоўнага жыцця ўсіх усходнеславянскіх земляў стаў новым этапам развіцця культуры і духоўнасці.